Першая кніга цароў, раздзел 18. І сталася, калі Давід скончыў размову з Саулам, што душа Йонатана прыхілілася да душы Давіда, і палюбіў яго Йонатан як душу сваю. І з таго дня узяў яго Саул да сябе і не адпускаў яго, каб ён вярнуўся ў дом бацькі свайго. Завязалася ж у Йонатана з Давідам сяброўства, бо палюбіў ён яго як сваю душу. І зняў з сябе Йонатан шаты, у якія быў апрануты, і аддаў іх Давіду, і астатняе адзенне сваё, і нават меч, і лук свой, і нават пояс. І хадзіў Давід па ўсё, па што пасылаў яго Саул, і ўсюды меў поспех. І паставіў яго Саул над ваярамі, і падабаўся ён усім людзям, а таксама паслугачам Саула. Затым, калі вярталіся ваяры, калі вяртаўся Давід, ударыўшы філістынца, выйшлі жанчыны з песнямі і танцамі насустрач цару Саулу з тымпанамі і песнямі радаснымі і з трашчоткамі. І спявалі жанчыны, радуючыся і кажучы: «Пабіў Саул свае тысячы, а Давід свае дзесяткі тысяч». Дык Саул надта ўзлаваўся, і не падабаліся яму гэтыя словы, і сказаў ён: «Давіду даюць дзесяткі тысяч, а мне даюць столькі тысячы. Чаго яму не хапае, акрамя царавання?» Ад таго дня і далей глядзеў Саул на Давіда крывым вокам. А на другі дзень апанаваў Саула ліхі дух, спасланы Богам, і ён шалеў у доме сваім. А Давід, як штодзень, граў рукою сваёю, а Саул трымаў дзіду ў руцэ. І кінуў ён дзіду, думаючы, што можа прыбіць Давіда да сцяны, але Давід ухіліўся, і было так двойчы. І баяўся Саул Давіда, бо Господ быў з ім, а ад яго адвярнуўся. Дык адсунуў Саул яго ад сябе і прызначыў яго кіраўніком на 1000 чалавек. І ён хадзіў і вяртаўся на вачах у народа. Таксама на ўсіх шляхах сваіх дзейнічаў Давід паспяхова, і Господ быў з ім. І ўбачыў Саул, што дзейнічае ён вельмі паспяхова, і стаў дрыжаць перад ім. Увесь жа народ Ізраіля і Юды любіў Давіда, бо ён хадзіў і вяртаўся на вачах іх. А Саул сказаў Давіду: «Вось, маю я старэйшую дочку Мераб, дам яе табе за жонку. Але будзь у мяне мужным чалавекам і вядзі войны Господа». А Саул думаў, кажучы: «Калі не мая рука на яго ляжа, то хай будзе на ім рука філістынцаў». А Давід сказаў Саулу: «Хто я? Або якое жыццё маё, або які род бацькі майго ў Ізраілі, каб быць мне зяцем цара?» Але калі наблізіўся час аддаць Мераб, дачку Саула, Давіду, аддадзена была яна за жонку Гадрыэлю з Мехолы. Але другая дачка Саула, Міхол, пакахала Давіда, і было пра гэта сказана Саулу, і спадабалася гэта яму. І сказаў Саул: «Аддам яму яе, каб была яна яму на загубу, і каб была на ім рука філістынцаў». Такім чынам, другі раз сказаў Саул Давіду: «Сёння будзеш маім зяцем». І загадаў Саул паслугачам сваім пагаварыць з Давідам таемна, кажучы яму: «Вось ты падабаешся цару, і ўсе яго паслугачы любяць цябе, дык будзь зараз зяцем цара». І гаварылі ўсе гэтыя словы паслугачы Саула ў вушы Давіда. І Давід сказаў: «Ці ж вам здаецца, што я раўня быць зяцем цара? Я ж чалавек бедны і нязначны». І паведамілі паслугачы Саулу: «Вось гэтак сказаў Давід». А Саул сказаў: «Вось, кажучы, так скажыце Давіду: цар не патрабуе ніякай платы за нявесту, але толькі 100 крайніх плоцяў філістынскіх, каб адпомсціць ворагам цара». Саул бо думаў выдаць Давіда ў рукі філістынцаў. Калі паслугачы цара пераказалі Давіду словы, якія сказаў Саул, спадабалася гэтая прадмова Давіду, каб стацца зяцем цара. І яшчэ не скончыліся прызначаныя дні, калі Давід пайшоў з ваярамі сваімі і забіў 200 філістынцаў, і прынёс крайнія плоці іх, і адлічыў іх цару, каб быць яго зяцем. І аддаў Саул дачку сваю Міхол за жонку яму. І ўбачыў Саул і зразумеў, што Господ ёсць з Давідам, а Міхол, дачка Саула, кахала яго.
І тым больш пачаў Саул баяцца Давіда. І стаўся Саул ворагам Давіду на ўсё жыццё. А кіраўнікі філістынцаў выходзілі ваяваць. Але колькі разоў нападалі яны, Давід з поспехам перамагаў іх лепш, чым усе паслугачы Саула, і вельмі слаўным сталася імя яго.